Тады Пілат узяў Ісуса і бичаваў яго. І жаўнеры, сплеўшы вянец з терняў, усклалі на галаву яму і пурпуровае адзенне апранулі на яго. І падыходзілі да яго і казалі: «Прывітаны будзь, цар юдэйскі», і білі яго па твары. Тым часам Пілат выйшаў зноў вонкі і кажа ім: «Вось жа выводжу яго да вас, каб вы самі пераканаліся, што я ў ім не знаходжу ніякай віны». Выйшаў затым Ісус у терневым вянцы і пурпуровым адзенні. І кажа ім Пілат: «Вось чалавек». Дык калі яго ўбачылі першасвятары і іх слугі, закрычалі, кажучы: «Укрыжуй, укрыжуй». Кажа ім Пілат: «Вазьміце яго вы ды і укрыжуйце, бо я ў ім не знаходжу віны». Адказалі яму юдэі: «Мы маем закон, а паводле закону ён павінен памерці, бо зрабіў сябе сынам Божым». Калі Пілат пачуў гэтыя словы, тым болей спалохаўся і зноў увайшоў у прыторыю і кажа Ісусу: «Адкуль ты?» Але Ісус яму не адказаў. Кажа яму тады Пілат: «Не гаворыш мне? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе, ды маю ўладу ўкрыжаваць цябе?» Адказаў Ісус: «Не меў бы ты ніякай улады надо мной, калі б табе не было дадзена зверху. Таму той, хто мяне выдаў, мае большы грэх». Адгэтуль Пілат намагаўся пусціць яго, але юдэі крычалі, кажучы: «Калі ты яго выпусціш, дык ты не сябра Цэзара. Кожны, хто робіць сябе царом, супрацівіцца Цэзару». Пачуўшы гэтыя словы, Пілат вывеў Ісуса вонкі і сеў на судовым пасадзе, на месцы, што завецца Літастратас, а па-гебрайску Габбата. А быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, блізу гадзіны 6. І кажа юдэям: «Вось цар ваш». А яны закрычалі: «Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго». Кажа ім Пілат: «Цара вашага укрыжаваць?» Першасвятары адказалі: «Не маем цара, толькі Цэзара». Тады Пілат выдаў ім яго на ўкрыжаванне, і забралі яны Ісуса. І, несучы крыж свой, прыйшоў на тое месца, якое завецца Чараповае, а па-гебрайску Гальгота. Дзе і ўкрыжавалі яго, а з ім двух іншых з аднаго боку і з другога, а пасярэдзіне Ісуса. Пілат напісаў таксама надпіс і змясціў над крыжам. А было напісана: «Ісус з Назарэта, цар юдэйскі».
Многа юдэяў чытала гэты надпіс, бо месца ўкрыжавання было блізу горада і было напісана па-гебрайску, па-лацінску і па-грэцку. Дык казалі першасвятары юдэйскія Пілату: «Не пішы цар юдэйскі», але ён сам сказаў: «Я цар юдэйскі». Пілат адказаў, што напісаў, тое напісаў. Калі жаўнеры ўкрыжавалі Ісуса, взялі адзенне яго і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па адной і туніку. А туніка была не шытая, але ўся тканая зверху ўніз. Дык сказалі яны адзін другому: «Не будзем раздзіраць яе, але кінем жэрабя, чыёй мае быць». Каб споўнілася пісанне, якое кажа: «Адзенне маё падзялілі між сабою, а на вопратку маю кінулі жэрабя». Так і зрабілі жаўнеры. А пад крыжам Ісуса стаяла маці яго і сястра маці яго, Марыя Кляопава і Марыя Магдалена. Калі Ісус убачыў маці і вучня, якога любіў, што стаяў побач, сказаў маці сваёй: «Жанчына, вось сын твой». Затым кажа вучню: «Вось маці твая». Ад гэтай пары узяў яе вучань у сваю апеку. Пасля таго Ісус, ведаючы, што ўсё споўнілася, каб збылося пісанне, кажа: «Смагну». А была там пастаўлена пасудзіна, напоўненая воцатам. Дык жаўнеры, насадзіўшы на трысціну губку, якую напоўнілі воцатам, паднялі яе да вуснаў яго. Калі Ісус дакрануўся да воцату, сказаў: «Споўнілася», і, схіліўшы галаву, аддаў духа. Тады юдэі, таму што быў дзень прыгатавання, каб у суботу целы не заставаліся на крыжы, бо быў вялікі той дзень суботы, прасілі Пілата, каб ім перабіць ногі і зняць іх. Дзеля таго прыйшлі жаўнеры і перабілі ногі першаму і другому, якія былі абапал Ісуса ўкрыжаваныя. А калі падышлі да Ісуса, як убачылі, што ён памёр, не ламалі яму ног. Але адзін з жаўнераў дзідай прабіў бок яго, і зараз выцекла кроў і вада. І той, хто бачыў, сведчыць, ды праўдзівае яго сведчанне, і ведае ён, што праўду кажа, каб і вы ўверылі. Гэта сталася, каб споўнілася пісанне: «Косць яго не пераломіцца». А ў іншым месцы кажа пісанне: «Убачыць, каго прабілі». Пасля таго Язэп з Арыматэі, які быў вучнем яго, але скрытым дзеля страху перад юдэямі, прасіў Пілата, каб узяць цела Ісуса. І Пілат дазволіў. Дык прыйшоў ён і ўзяў цела яго. Прыйшоў таксама і Нікадэм, які раней прыходзіў уночы да Ісуса, несучы каля 100 фунтаў мяшанкі міры і алоэ.
Яны ўзялі цела Ісуса і абгарнулі яго палатнінай з духмянасцямі паводле звычаю хаваць у юдэяў. А на месцы, дзе быў ён укрыжаваны, быў сад, а ў садзе была магіла, у якой ніхто яшчэ не быў пакладзены. Там, дзеля дня прыгатавання юдэйскага, паклалі цела Ісуса, бо магіла была блізка.